Ці спробували ви докрануться до маланки? Альбо прыняць душ з вуглякіслага газу? Думаеце, гэта немагчыма? У такім разе прыходзьце ў музей навукі элемента, каб не толькі зрабіць немагчымае, але ж і даведацца пра законы светабудовы. Неверагодная шаравідная плазменная лямпа Тесла прыцягвае да сябе нібы чароўны артэфакт. Маленькія светавыя ніташкі цягнуцца да вашых пальцаў быццам па чарадзейству. Навукоўцы кажуць, гэта і ёсць плазменная хімія ў дзеянні. А гэта гіпербалоід. Ён адлюстроўвае, што прамая можа прайсці праз крывую, дзякуючы розным кропкам уваходу. Гэта нас вучыць таму, што дзякуючы матэматыцы магчыма ўсё. У музеі ёсць адразу некалькі экспанатаў, якія дэманструюць законы свету і оптыкі. Зазірніце ў куб 3D, які зіхаціць унутры бясконцым адлюстраваннем свету. Альбо зайдзіце ў люстэркавы пакой Леонардо да Вінчы. Пакой нам паказуе, што святло адлюстроўваецца не на 100%, а оно на 99%. А хацелі б вы паслухаць музыку зубамі? Ці даведацца, чаму йо-йо скача сам? А можа пабачыць, як працуе хаатычны маятнік? Ці ўвогуле стаць чалавекам-батарэйкай? Усё гэта і не толькі магчыма зрабіць у незвычайным музеі навукі. Вы лічыце, што навука гэта маркотна? Вы пераканаецеся ў адваротным, калі зазірнеце ў гэты музей, дзе вас і вашых дзетак чакае шмат дзіўных адкрыццяў. Бо навука не толькі карысная, але ж і надзвычайна цікавая.